Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Слава Христу. Зараз у студыі Павел Каралёў і мы пачынаем чарговую серыю цыкла Сябры Божай радасці. І гэтым разам у нас будзе ў цэнтры ўвагі Александр Ельскі. Чалавек, пра якога кажуць і казалі наступныя словы. Ён тытан духу, кампетэнтнейшы знаўца беларускіх спраў і патрыярх беларускага прафесійнага такога кнігазнаўства, беларусазнаўства. Пісаў ён пад рознымі псеўданімамі, сярод іх Ліцвін грамадзянін, Бусел з-пад Пцічы, свядомы. І важна сказаць, што, напэўна, пачнем з таго, што пэўна, што кожны беларус бываў у такім месцы Дудуткі у Пухавіцкім раёне, наведваў гэтую мясціну, славуты музейны комплекс. І так супала, што літаральна у 2 кіламетрах, нават менш ад музея Дудуткі, знаходзіцца цэлая такая Атлантыда. Праўда, на зямлі, гэта край ельскіх. Там побач знаходзяцца вёсачкі Дудзічы, ну і таксама вёсачка Замосце. І гэтыя вёсачкі звязаны менавіта з родам ельскіх. А роўненька ад музея, я так засёк, 2 кіламетры пешу, фактычна можна прыйсці на магілу гэтага славутага дзеяча, на магілу Александра Ельскага. Што ж гэта за чалавек? Скажам, што чалавек, які адзін з першых пачаў беларускі збор музейны, прыватны стварыў музей. Апроч таго, гэты чалавек, вялікі знаўца беларускай справы, ён першы біёграф нашага пісьменніка Дунін-Марцынкевіча, ну і, канешне, адзін з першых, хто перакладаў на беларускую мову Адама Міцкевіча. Прыгадаем тое, што было 2 браты, Александр і Міхал Ельскі. Міхал жыў у Дудзічах, Александр у Замосці. Калі з музея Дудуткі прабірацца праз раку Пціч, там будзе шэраг такіх астравоў прыгожых, да якіх былі свае мосцікі. На адным з мосцікаў была даволі незвычайна размешчана такая альтанка, беседка, прямо над ракой. І гэтыя месцы вельмі чароўны, вельмі незвычайны. І не выпадкова на беразе Пцічы там знаходзіцца і такі помнік драўляны Міхалу Ельскаму, знакамітаму кампазітару, віртуозу, якога называлі беларускі Паганіні. У свой час Яўген Будзінас, стваральнік музея Дудуткі, і шэраг нашых дзеячоў праводзілі канферэнцыі, назва была прыгожа універсітэт Ельскіх. І, канешне, падчас аднаго з такіх плэнераў канферэнцыі была пастаўлена скульптура Міхала Ельскага, славутаму кампазітару, скрыпачу. Але наша зараз размова пра Александра Ельскага, які жыў па суседстве. Важна сказаць, што у Бібліі ёсць такія словы, што Богу так угодна, калі ёсць гарячасць духа, калі ёсць такая адкрытасць да Слова Божага, і калі чалавек нават прадпрымае такія справы, учынкі вельмі не то што эмацыйныя, але гарячыя, гэта Богу угодна. І Александр Ельскі у маладосці быў чалавекам такім смелым, востра крытыкуе сваіх суседзяў арыстакратаў за тое, што яны так даволі жорстка ставяцца да сялянаў і эксплуатуюць іх. І, канешне, вядома, ёсць звесткі, што ён пісаў вершы пра гэтых сваіх суседзяў, пра паноў, хаця сам быў шляхціч. І гэтыя вершы вось у той мясцовасці даволі былі папулярныя. І цікавы момант, што
нават памешчыкі, гэтай суседзі, пагражалі Ельскаму расправай за такія ягоныя ўчынкі. Можна прыгадаць, што адны з гэтых арыстакратаў, Грабоўскі, абураныя вершамі Ельскага, дзе ён зачапіў іх радню, зрабілі сход, напісалі таксама пасланне вершаванае. Ельскі пісаў пасланне, і яны ў адказ напісалі з пагрозай. Там былі такія радочкі: «Пані паэта ігуменскага павета, а ці бачым гэта?» І там была намаляваны такі вялізны скураны бізун. «Глядзі, адаб'ём котлета». Ну, пра тое, што, маўляў, будзь пільны, бо будзем распраўляцца з табой. Ну, вот так вот рызыкаваў Александр Ельскі, але ў сваіх пачуццях ён быў шчыры, і яго, канешне, закранала, як ганебна ставіцца да простых людзей. Трэба сказаць, што, канешне, адна з галоўных заслугаў Ельскага ў тым, што ён зрабіў унікальны музей. Замосце гэта было славутае месца, уражваюць колькасць таго, што было назбірана. Па пэўных падліках у літаратуры ёсць звесткі, што бібліятэка была каля 10 000 асобнікаў, архіўныя зборы каля 20 000 тамоў, і мноства было іншых рарытэтаў. Чаго там толькі не было: карціны, гравюры, вазы, рэдкія кнігі. Нават была кніга з бібліятэкі Напалеона, якая была працятая казацкай пікай, калі падавалі афіцэру, такая прабітая кніга. Былі аўтографы Джорджа Вашынгтона, Адама Міцкевіча, Тадэвуша Касцюшкі, Станіслава Аўгуста Панятоўскага, Людовіка XVI, Марыі Антуанеты, Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча. Ну і многія іншыя такія рарытэты. Ну і, ведаеце, я быў у свой час уражаны зборам, пабачыў фотаздымак збора Александра Ельскага, калі ўвесь пакой застаўлены карцінамі, старажытнасцямі, рарытэтамі, і зразумеў, што трэба паехаць проста ў гэтае замосце і паглядзець, ці засталося там хоць штосьці з таго, можа, у суседзяў, у нашых проста жыхароў. Калі не так даўна я туды ездзіў, канешне, няма ні палацаў, ні гаспадарчых пабудоваў, і, канешне, вельмі сумная з'ява зараз. І гэта самому Ельскаму наўрад ці спадабалася, бо шмат людзей, каго сустракаеш, з кім размаўляеш, яны ў стане ап'янення, так як, ну, нярэдка бывае. І давялося нават ганяць на тых мясцовасцях, дзе былі чорных капацеляў, якія там шчыруюць па палях. А чаму Ельскага гэта тэма засмуціла бы, тэма п'янства? Справа ў тым, што вось у маіх руках такая, ну, як факсімільнае выданне зрабілі, уласна мы зрабілі, вось жонка моя рабіла. Гэта кніга Александра Ельскага, якая была выпушчана ў 1900 годзе ў Петербургу. Якая назва гэтай кнігі? «Слова о праклятай гарэлцы, аб жыцці і смерці п'яніцы». Доброму беларускаму народу на пакрапленне ягонага душы і розуму расказаў прыяцель яго, папечитель трезвасці Александр Ельскі. Акурат Ельскі адзін з першых біў званы, падымаў пытанне вось злоўжывання алкаголем, пра розныя залежнасці. І ў гэтай кніжцы ёсць такія радочкі, я вам зачытаю. Яна, гарэлка, не крэпіць, калі найсільнейшага з ногі звалівае. Не грэе, калі зімой п'яны мерзнуць на смерць. Не правіць душы і розуму, калі чалавек, напіўшыся, розум траціць і чыніць усялякі блуд. Таксама можна прыгадаць там вершаваную такую маленькую паэмку, абразок. І можна аб жыцці смерці п'яніцы. І там ёсць такія радочкі. З таго ўсім навука, чарка на пачатак, далей ужо кварта, гарніц на астатак, каб сцярогся чаркі, не піў бы і кварты, а потом і з гарцам не гуляў бы ў жарты. Таму Александр Ельскі акурат той чалавек, які бачыў боль, які адбываецца вакол, бо п'янства гэта не толькі як бы кепская звычка, гэта ўжо, ну, даволі часта і ёсць хвароба.
і ён прадпрымаў усе меры, каб належна гэтую справу патлумачыць людзям. Ёсць забаўны эпізод. У музеі Янкі Купалы знаходзіцца кніга славутага Янкі Купалы «Жалейка» 1908 года. Гэта жалейка, той асобнік незвычайны, бо яна на палях пакрэсленая, зроблена заўвагі, а ў пачатку кнігі на галоўнай старонцы, дзе назва, напісана «Жалейка» Янкі Купалы, і хтосьці дапісаў «П'яніцы і гультая» Янкі Купалы. Хто ж так абразіў нашага пісьменніка? Гэта быў, як вы ўжо, можа, здагадваецеся, такі, няўрымслівы, нават эмацыйны Александр Ельскі. Чаму ж ён напісаў гультая? Справа ў тым, што найбольш верагодна там больш падкрэслена тое, што пра тэму алкаголя, п'янства. І у Ельскага і ў Янкі Купалы розніліся падыходы да гэтай праблемы. Калі Янка Купала лічыў, што збольшага вінавата не грамадства, а той, хто стварае умовы для гэтага, то бок вышэй трэба шукаць вінаватых, то Ельскі перш-наперш лічыў, што вінаваты самі людзі. Яны робяць гэты выбар. Вот таму так вось даволі, скажам, у штыкі успрыняў Ельскі кнігу Купалы і называў гультаём. Але, скажем так, гэта не дзіўна ў тым плане, што нашы дзеячы, яны не заўсёды сябравалі, хадзілі пад ручку і адзін аднаму казалі кампліменты. Яны былі жывымі людзьмі, якія часам крыўдзіліся, часам дзесьці маглі абвінаваціць. Але такая мы скажем, што і Купала, і Ельскі насамрэч пакінулі немала вершаў пра, твораў пра тэму залежнасцю, пра шкоду гэтай справы, і толькі ў іх адрозніваліся падыходы. Трэба сказаць, што гасцямі у Александра Ельскага былі многія славутыя дзеячы. Гэта быў, хто ж наведваў музей у Замосці. Гэта быў і фотограф Ян Булгак, і такі нумізмат Эмерік Чапскі, і гісторык Мітрафан Доўнар-Запольскі, кампазітар Міхал Грушвіцкі, прафесар Мар'ян Здзяхоўскі, даследчык Наркуб Йотка, Якуб Наркевіч Йотка, які, дарэчы, пакінуў у спецыяльнай кнізе для гасцей, а гэтая кніга вялася дзесяткі гадоў, і там маецца ажно 234 запісы. Это цудоўная справа для тых, хто робіць свой прыватны музей, зрабіць кнігу гасцей. І там Якуб Наркевіч Йотка, славуты дзеяч, пакінуў радочкі, што ён асабіста, цытата, пачэрпнуў новую энергію на працу дзеля блізкіх і прышласці. Канешне, вельмі шмат увагі мусіла быць да пабудовы самога палаца. Хаця палац быў сціплы, ён быў драўляны, у палацы была капліца. У афіцыне побач з палацам была асобная капліца. І засталіся ўспаміны пра гэтую капліцу. Яна даволі прыгожая была. Цытата Уладзіслава Ельскага, племянніка Александра Ельскага. Ён наступныя радкі казаў: «У маёнтку была прыгожая капліца, у якой прыезжыя святары, найчасцей езуіты, патаемна хрысцілі і вянчалі пераследаваных уніятаў». Племяннік Ельскага казаў пра той складаны час, калі гэта было ў той перыяд вельмі рызыкоўна. Былі свая сітуацыя, ўсё непроста. І што ён казаў далей? Рызыка ў такой дзейнасці была заўсёды, бо ў выпадку выкрыцця не толькі быў канфіскаваны бы маёнтак, але і яго ўладальнік пайшоў бы на катаргу. Таксама варта адзначыць, што унікальная была працавітасць у Александра Ельскага. Ёсць успаміны, што ён сядзеў за пісьмовым сталом, працаваў 12 гадзін у суткі. Гэта велізарны час. Сам ён прызнаўся, што напісаў у розныя выданні, у часопісы, каля 10 000 артыкулаў. Гэта неверагодна лічба. 10 000 артыкулаў.
розных зацімак пра гісторыю, пра культуру, пра нашы беларускія гарады. Праўда, мы мусім разумець, што гэта мог быць артыкул і невялікі. Адносна гэта магло быць нататка 3-7 радкоў, ну так скажем. Тады лічуся гэта такі невялікі артыкул, але ўсё роўна колькасць надзвычайная. І як сам адзначаў Александр Ельскі, ён казаў, што ў адным з лісце пісаў: «Мусіў я шмат праседзець штаноў, каб напісаць нешта падобнае. А вы, які ведаеце вагу працы, зразумееце, колькі трэба было памазоліцца». Ну, племяннік нашага героя адзначаў, што у перапынках дзядзька пасля хадзіў, так вось размінаўся, амаль бегаў для размінкі. Што варта адзначыць? Працы былі створаны Ельскім унікальныя. Ён ствараў слоўнік жабрацкай гаворкі на Белай Русі. Слоўнік жабрацкай гаворкі. Ён напісаў працу нарыс гісторыі мінскага біскупства. Ён у тым ліку зрабіў мноства адкрыццяў. Ён фактычна для нас збярог творы Вінцэнта Дунін-Марцынкевіча. Ён пераклаў першую частку паэмы «Пан Тадэвуш». І яна лічыцца першым перакладам на беларускую мову пана Тадэвуша, які дайшоў да чытачоў. Таксама можна сказаць, што Ельскі рабіў надзвычайную справу. Калі шляхцічы, буйныя магнаты маглі чытаць часопісы, пэўныя газеты, яны маглі пабачыць такую зацімку, і ў гэтай зацімцы і для бедных, і для багатых была такая інфармацыя. Я зачытаю. Аб'ява о бесплатнай дапамозе ў пошуках працы для праўдзівых, сумленных і ўмелых людзей, якую даў Александр Ельскі Замосце. Фактычна, ён казаў пра тое, што калі камусьці патрабуецца праца, а часам это былі бедныя шляхцічы, якія шукалі хоць дзе-небудзь падпрацаваць, то Александр Ельскі быў гатовы ўзяць на сябе функцыю такога пасрэдніка і знайсці гэту працу людзям. Толькі была ўмова старацца адмаўляцца ад алкаголя, ад азартных гульняў. І трэба сказаць, што тысячы людзей атрымалі працу дзякуючы заступніцтву Александра Ельскаму і былі ему ўдзячныя да канца жыцця. Што яшчэ важна адзначыць пра нашага героя? Якое ж яго было пытанне ў дачыненні веры? Можна сказаць, што вядомыя ягоныя цытаты. Цытаты вельмі часта характарызуюць даволі хораша дзеяча. «Прыгнечана да глыбіні душы ратуе толькі вера ў Бога», казаў Ельскі. Другая цытата. «Штучная рэстаўрацыя духоўнасці не зберажэ ад немачы і разбурэння». Гэта пра тое, што не трэба толькі штучна штосьці вяртаць. Трэба, каб было яно сапраўды сутнасна. Ну і таксама такія радочкі: «Толькі той, хто ўмее любіць, варты ў Бога усялякага дабра». Варта адзначыць, што нядзелю Александр Ельскі стараўся наведваць касцёл у Анополі. На жаль, гэты храм не збярогся да нашага часу. Канешне, у Ельскага было шэраг выпрабаванняў. Па-першае, у свой час у яго была галеча, беднасць, і яму нават прыходзілася думаць пра тое, як свае ўласныя зборы прадаваць. У яго даволі заўчасна памёрла дачка, такая добрая паплечніца Алеся, дачка Александра, на жаль, ад хваробы памёрла. Вось, ёй яшчэ не было там 40 гадоў. Канешне, гэта было велізарнае выпрабаванне для бацькі. Таксама, скажам, всёшку ён стараўся падтрымліваць і другіх людзей, і сам сябе. У лісце да Яна Карловіча ёсць такая цытата: «Аднак у такую крытычную хвіліну нельга нам апускаць рукі, і трэба ратаваць», ён казаў пра беларускую мову, «трэба ратаваць гаворку братоў-беларусаў шляхам збірання як этнаграфічнага, так і літаратурнага матэрыялу для больш шчаслівай будучыні». Важна адзначыць, што Александр Ельскі
хоць вельмі шмат часу праводзіў за пісьмовым сталом, ўсё ж знаходзіў магчымасць даглядаць сваіх племяннікаў. І засталіся вельмі мілыя ўспаміны Уладзіслава Ельскага, якога выхоўваў дзядзька. Уладзіслаў Ельскі казаў, што дзядзька быў надзвычай добры да нас і не шкадаваў часу на наша выхаванне. Памятаю, калі нашы свавольствы пераходзілі ўсе межы, ён заўсёды утаймоўваў нас як мага лагадней. І даволі незвычайная гісторыя адбылася ў Замосці. Справа ў тым, што ў Бібліі ёсць такая гісторыя пра Авесалома, пра сына Давіда, пра прыгожага хлопца з такімі доўгімі валасамі, які пайшоў у свой час супраць бацькі. Вось, і была вайна Давіда і Авесалома. І хто памятае радочкі Бібліі, то Авесалом, уцікаючы сваімі такімі пышнымі прыгожымі валасамі, ён зачапіўся за галіны дрэваў, павіс, і там ужо пасля слугі Давіда забілі. Хаця бацька быў супраць такога, але, на жаль, забілі Авесалома. І вось у Замосці племяннікі Ельскага вырашылі, вучылі рэлігію, вось, слухалі лекцыі, а ў вольны час, як любая моладзь, яны устройвалі забавы. І што ж адбылося далей? Як Біблію можна было абыграць вось гэтую гісторыю з Авесаломам? Наступны радочкі. Неразумнае блазенства заключалася ў тым, што кожны з нас па чарзе узбіраўся на тоненькую бярозку, пакуль яна, нахіліўшыся, не апускала яго на зямлю. Часам такі Авесалом завісаў у паветры. І той, што дзядзька, вярнуўшыся дадому, не пакараў нас сурова, зыходзіла ад яго выключнай дабрыні. Толькі праз працяглы час бярозкі змаглі выпрастацца. Вось так вось гісторыю з Авесаломам вось так адыгрывалі, гралі ў Замосці. Што важна яшчэ адзначыць? Важна адзначыць, што Александр Ельскі вельмі спадзяваўся на тое, што зможа пасля смерці той капітал, які ўдалося яму назапасіць, пусціць на добрую справу. Ён спадзяваўся, што можа зрабіць пэўны такі, можа, рахунковы камітэт для дапамогі селянам, які патрапілі ў складаную сітуацыю. Або каб тыя грошы маглі пасля пайсці на стварэнне бальніцы. Але, на жаль, тагачаснае заканадаўства не дазваляла гэта зрабіць, і гэта ідэя была не рэалізаваная. Што яшчэ самае такое цікавае можна адзначыць, так як ён дапамагаў людзям. Трэба сказаць, што ён дапамагаў сям'і, нашчадкам сям'і Станіслава Манюшкі, якія былі ў дастаткова такім бядотным стане. І таксама дапамагал нашаму славутаму у будучыні гісторыку Мітрафану Доўнар-Запольскаму. Александр Ельскі казаў: «Доўнар-Запольскі здатны і амбітнай рукі не працягне, а знаходзіцца ў страшэннай бядзе і слабы». Мы можам таксама адзначыць, што кожны, хто будзе паблізу дудутак, абавязкова па магчымасці варта завітаць на могілкі Кобань. Гэтай могілкі знаходзіцца непадалёку ад Дудзічаў. Яны былі адноўлены. Там ёсць пахаванне сваякоў Александра Ельскага. Ягоны надмагільны камень быў адноўлены, зроблены так наноў. Намаганнямі гэта было многіх людзей, у тым ліку студэнтаў універсітэта культуры і мастацтва, гэта былі археолагі, якія гэтую справу курыравалі. Я ж у сваю чаргу хачу падзякаваць за дапамогу ў гэтым матэрыяле, за гэтыя звесткі розныя Ларысе Доўнар, якая цудоўны даследчык, кнігазнаўца ў Беларусі. І варта на гэтай могілкі ўсё ж завітаць, аддаць пашану гэтаму чалавеку. Тым больш, што важна прыгадаць яшчэ наступныя радочкі, радкі Александра Ельскага,
якія могуць з'яўляцца для нас такім стымулам да дзеяння. Што ён казаў? Брацця, старайцеся ад усяго сэрца прыдабыць чым найбольш хрысціянскай любові, маральнай і навуковай прасветы, а ва ўзнагароду ўжо дасць Бог багата зямелькі роднай, якую мусіць ён прызначыць вам сам, калі вы ў ёй нарадзіліся і славіце яе сынамі. За работу ж, брацця, за работу з Богам. Гэта казаў Александр Ельскі, і мы спадзяемся, што памяць пра гэтага чалавека будзе значна большая. Мы будзем ведаць славуты род Ельскіх, не будзем забывацца месца спачыну гэтага чалавека. І тое, што гэты чалавек верыў у нашу Беларусь, адзін з першых пісаў пра беларускую мову, пра беларускую культуру, пра Беларусь як сваю самастойную дзяржаву. Всяго найлепшага, з Богом. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.